У 1995 годзе ў Жабінкаўцы адбылася даволі шэраговая падзея, якую не заўважыў ніхто, акрамя вельмі вузкага кола зацікаўленых. Тут нарадзілася дзяўчынка. Яе назвалі Віка, і да пэўнага моманту нічога надзвычайнага ў яе жыцці не адбывалася. Цёхалася ў жабінкаўскі дзіцячы садок, ляпіла пад парту жуйкі, глядзела з сумам у бок Брэста. Хто б мог падумаць, што аднойчы яна стане суперзоркай, што аднойчы дзіцячыя гульні прывядуць да самых дарослых наступстваў, а бяскрыўдны жарт стане інструментам прапаганды вайны. Сёння я прынёс вам гісторыю Maybe Baby, самай кантраверсійнай беларускай спявачкі, якую толькі можна сабе ўявіць. Гатовыя? Тады пачынаем. Гэтую гісторыю вы дакладна ведаеце, калі прысутнічалі летам у інтэрнэце. Калі не, то я вам зраблю кароткі пераказ таго, што адбылося. Віка з Жабінкі, якая цяпер жыве ў Расіі, выступае пад творчым псеўданімам Maybe Baby, запісала песню «Силиконовый гном». Что ты имеешь против Беларуси? Не собираю картошку, я собираю капусту. Гэта быў дзіс на іншую спявачку, інстасамку, творчасць якой нагадвае Карді Би, калі б яна вырасла ў Пскове і гадавалася ў сям'і мясцовых самагоншчыкаў. Дзіс – гэта калі трэба ў адным трэку зарыфмаваць як мага больш крыўдных фраз у адрас свайго апанента і зрабіць гэта вынаходліва. Я порву на твоей жопе лого Джуси от кутюр. Самка хочет групповуху и взяла футбольный клуб. Віка з Жабінкі так і зрабіла. У трэку было шмат непрыемнага пра тую гаротную інстасамку, але больш за іншае беларусаў зачапіў кавалачак, які Віка лупанула па-беларуску. Вось ён. Ты зачапіла маю радзімую, гэта подла, звару бульбу і табе запіхаю далей у горла. Па-за кантэкстам гэты фрагмент, напэўна, стварыў бы вельмі негатыўны эмацыйны фон у пэўнай часткі аўдыторыі. Чаму? Ну, напрыклад, праз цытаванне Лукашэнкі ў арыгінале ці праз сімволіку ў кадры. Стэрэатыпы я разнесу цябе ў трэскі. У панядзельнік дойдёт до Лукашенко. Але ў кантэксце разборак дзвюх падлеткавых зорачак гэты маленькі фрагмент песні пра сіліконавага гнома выглядаў даволі выйгрышна. Чаму? Таму што ён парушае логіку старадаўняй беларускай траўмы. Не ціхенька пакрудзіцца на ўсё жыццё, а адказаць на крыўду. Мы беларусы. І зрабіць гэта так, каб апанент забіў зяпу і больш не чапаў. Карацей, уся гэтая гісторыя абмяркоўвалася ўсё лета. Асабліва радаваліся беларускія спецслужбы, у якіх нарэшце з'явіўся ідэалагічна чыстенькі матэрыял для працы з моладдзю, і TikTok адразу ж заваліла флешмобамі з беларускім пашпартам і гонарам за яго. Класічная схема. Менавіта вось такім чынам Maybe Baby выйшла за межы свайго вельмі спецыфічнага бабла і зрабілася зоркай глобальнага ўсходнееўрапейскага інтэрнэту, самай кантраверсійнай зоркай у гісторыі беларускай музыкі. Нават праймавы Міхалок і рэпер Сярога не пацягнуць такую канкурэнцыю. Таму сёння будзе шмат цікавага і нечаканага пра Жабінку, кей-поп, вагнераўцаў і таго самага сіліконавага гнома. І пачну я, канешне ж, самага важнага – Жабінкі. Калі б Жабінкі не было, яе б варта было прыдумаць, каб пужаць дзяцей у брэсцкіх і мінскіх навучальных установах размеркаваннем туды. Гэта не мой сталічны снабізм. Я сапраўды такое чуў і нават сам палохаўся нейкі час. Жабінка недалёка ўскакала ад Брэста. Паміж гарадамі ўсяго толькі 25 кіламетраў, но яшчэ пэўная дыстанцыя светапогляду. У Жабінцы ёсць помнік і бюст Леніну, цукровы завод і чыгунка. Вось каля яе, напэўна, і жыла маленькая Віка, бо паступаць яна вырашыла менавіта ў спецыялізаваны універсітэт, што праўда, ажно ў Санкт-Петербург. Там пачалося звычайнае студэнцкае жыццё і адпаведныя тусоўкі. І неяк так здарылася, што Віка пазнаёмілася вось з гэтым хлопцам. Хто гэта такі? Гэта Галат. Ён жа Крокі Бой. Ён жа проста Вова. Вова піцерскі. Ён пісаў рэп, хадзіў па батлах у момант іх сапраўднага росквіту і марыў пра паспяховую кар'еру. Але так здарылася, што паўсюль былі нейкія больш папулярныя рэперы. А Галат так і заставаўся Галатам. Тады ён вырашыў троху перакваліфікавацца і ў 2017 годзе заняўся самай удзячнай у свеце справай – вытворчасцю падлеткавага кантэнту. Якім чынам стварыў гурт «Фрэндзона», які спекуляваў на самых папулярных тэмах для мэтавай аўдыторыі, звязаных з імклівым пубертатам. Мне нужна девственница, мне нужна девственница. Там былі песні пра секс, даволі празрыстыя намёкі на аднаполыя стасункі і анімешныя вобразы кожнага з удзельнікаў. Вось сам Галат, напрыклад, быў там Крокі Боем, а яшчэ быў Make Love і тая самая Maybe Baby. Прыкладна тады ж здарылася і першая траўма Вікі. Калі гурт толькі пачынаў, мы ўсе хавалі твары. Калі я першы раз зняла акуляры, было вельмі шмат негатыву ў мой бок. Людзі ўяўлялі сабе такога чалавека, вось такая выява, а атрымалася я.
Дзяўчынка свае траўмы прапрацавала, а фрэнд-зону яшчэ некаторы час пашкаматала ў таксічным расійскім інтэрнэце і ў выніку забіла шматтоннай цэнзурай. Ты чего такой скромный, бойчик? Бясконцыя чыноўнікі і маралісты абвінавачвалі гурт у прапагандзе шкодных каштоўнасцяў, скардзіліся на яго. Крацей, вы зразумелі, прасцей было абліць бензінам і спаліць, чым нешта мяняць. Той жа Сярога не дасць салусіць. Але менавіта з фрэнд-зоны і выскачыла Maybe Baby, анімешны персанаж з электрапоп гучаннем і дурнаватымі падлеткавымі песнямі. Тады закруцілася па-сапраўднаму. Вова Галат застаўся прадзюсарам маладой зорачкі, і першыя хіты пачалі з'яўляцца з неймавернай хуткасцю. Першы з іх «Аскарбінка» выйшаў яшчэ ў далёкім 2018 годзе, за год да вітамінкі цімы беларускіх. Інфантыльная, наўмысна дзіцячая песня ў ружовых дэкарацыях з кавайнай Вікай у ролі русалачкі. Девочка, аскорбинка, мальчики, соберитесь, это так некрасиво. Глядзець такое можна ў двух выпадках. Першы вам 10 гадоў, другі вы фанат кліпа гурта Трубецкі Кітці. У першым выпадку 0 пытанняў. У другім раю звярнуцца да спецыяліста. Але самае цікавае, што менавіта ў гэты час нарадзіўся мем пра тое, што Віку слухаюць дарослыя пралетарыі. Пад кліпамі Maybe Baby з'яўляліся вось такія смешныя каментары. Я, просты арматуршчык цэха ЖБІ-2 горада Калінінграда, вырашыў уключыць твой выдатны трэк брыгадзіру. У выніку слухаем усім заводам. Прыехаў дырэктар, слухае разам з намі, усім выпісаў прэмію, сказаў, што будзем працаваць і ў начную змену. Усе адразу падбадзёрыліся і ва ўсіх загарэліся вочы. Каментар смешны, сітуацыя страшная. Чаму? Таму што з часам гэты мем выйшаў з-пад кантролю і зрабіў жабінкаўскую Віку інструментам вядзення вайны ва ўкраіне. Як так атрымалася? Я вам абавязкова раскажу пра гэта, але спачатку паглыбімся ў чароўную дыскаграфію артысткі. Гэтыя мемы пра дарослых мужикоў з'явіліся не на пустым месцы, таму што акрамя дзіцячых анімешных вобразаў і кліпаў з ружовымі поні, у вобраз Maybe Baby ўварвалася сексуалізацыя і рэперскае нахабства. Пачыналася ўсё з міні-альбома з цнатлівай назвай «Только если в щёчку». Мне сегодня скучно, я хочу на ручки, но не надо гладить против шорт, я могу сделать пусть. Ці вось вам яшчэ адзін сінгл з назвай «Ахігао», узяты зноў жа з анімэ. Гэты тэрмін азначае спецыфічны выраз жаночага твару падчас аргазму. Я корчу лицо, в рожицу ахигао, я испорчу твой сон. Тую ж лінію працягваў і першы альбом Maybe Land. Там было шмат адсылак да анімэ кшталту Дакімакура. А не я кукла, дорогая игрушка. Ці той жа падлеткавы электрапоп «Шипучка». Бэйби, бум, защипуй шипучка, поведу резагонов куча. Але хапала і гульняў у рэп. Maybe fucking baby, я реально, это факты, baby. Это киска в латексе ночами, словно Халли Берри. Ну а вокладка альбома як бы намякае, што дзіцячыя гульні скончыліся, і наперадзе нас чакае не тое, каб зусім дзіцячы контент. Анімешка з сінімі валасамі імкліва пераўтваралася ў касплей амерыканскага жаночага рэпа з усімі нюансамі. Look, I need a hard hit, I need a deep, I need a Henny drink, I need a smoke, not a garden snake, I need a king. Рыторыка Вікі была адпаведная. Вось вам цытата. Як бы ты апісала цяпер сваю аўдыторыю? Напэўна, 10-70-80% гэта мужыкі з заводу, вельмі вялікая аўдыторыя хлопцаў і добры працэнт класных, самаўпэўненых, прыгожых дзяўчынак. А як ты тлумачыш такі вялікі працэнт мужчын сярод тваіх слухачоў? Мне класная жопа, я крута чытаю рэп, я класная. Думаю, за гэтыя ж якасці мяне і дзяўчынкі любяць. Адкуль узяліся ўсе гэтыя мужыкі-фанаты? У мяне ёсць ідэі, але я прапаную вам таксама паразважаць пра гэта ў каментарах. А я буду вам расказваць пра жабінкаўскую Віку рэперку, якая імкліва пераўтваралася ці то ў Нікі Мінаж, ці то ў Меган Сі Стальён, але пры гэтым захоўвала сваю любоў да анімэ. Дэдди не виновен, ведь Тупак во мне ожил, окей, себя Кобейн стрелял, ведь он не мог так делать в стиле я. У нейкіх інтэрв'ю дзяўчына нават казала пра сваю бісексуальнасць. І я мяркую, што пасля такога простыя хлопцы з калінінградскіх заводаў яшчэ мацней сціскалі арматурыны ў сваіх крэпкіх мужчынскіх руках. Паралельна ў Вікі адбывалася сапраўдная вайна з перапрацаваным да пякоткі пазвам заходняй поп-культуры інстасамкай. Гісторыя настолькі спецыфічная, што я баюся за вашае псіхічнае здароўе. Корпацца ў дэталях гэтага супрацьстаяння могуць хіба самыя адважныя інтэрнэт-ваяры. Але калі цікава, то вось. У музычным шоу з Галкіным інстасамка сказала, што не ведае, хто такая Maybe Baby. Maybe Baby. Maybe Baby у адказ запісала цэлую песню «Кардіаграма» і зацкавала там бедную інстасамку так, што тая нават пахваліла дзяўчыну. Вот твоя кардиограмма, ты все у карди украла, но в тебе карди ни грамма. Пасля Maybe Baby запісала яшчэ адзін трэк пра інстасамку «Hit 'em Up», а тая назвала песню крынжом. Твой продюсер явно мой
фанат, но мои луки не налезут на твой толстый зад. Інстасамка чакала помсти амаль год, і летом 2025 года накатала цэлы данос на Maybe Baby, абвінаваціла ў прапагандзе ЛГБТ і наркотыкаў. А таксама напісала, што з канцэрта Вікі з Жабінкі выводзілі людзей, якія крычалі «Расія», нібыта гэта нешта дрэннае. Я б сам так зрабіў. Што ж ты тады выступаеш перад гэтымі людзьмі? Навошта ўдзельнічаеш у імпрэзах, калі ты супраць нашай краіны? Вам не здаецца, што гэта крывадушнасць? Пісала яна рытарычнае пытанне. Узроўню гэтага дыскурсу пазайздросціў бы нават мальчышкі-бальчыш, ці хто там яшчэ быў у іх. Ну і Maybe Baby ў адказ вываліла адразу два трэкі. Першы — «Неблагополучная семья». Это реал стрёмно, чему можешь научить ее? Снимать порно, представляю, как она утром идет в школу. І другі — той самый силиконовый гном. Название страны моей выучишь обязательно, сразу как вернешься в Арабскую Эмиратию. Інстасамка раззлавалася і пачала ў сваіх соцсетках выкладваць відэа пра тое, як гэта ўсё нячэсна і несправядліва. Такое ў інтэрнэце не дужа любяць. Таму перамогу ў гэтым батле пакінулі за Maybe Baby. Пазней Інстасамка выдала цэлы трэк пра Maybe Baby, але ён ужо не асабліва кагосьці цікавіў. Это собачий лай. И что б тебе сказал пьющий отец? Вебкамщица, поющая принцесс. Ну вось, вы праслухалі беларускую народную казку пра тое, як Віка з Жабінкі Інстасамку перамагла. А цяпер вяртаемся да самага цікавага — песні «Пахрюкай» і таго, што пачалося адразу пасля яе. Гэты трэк Maybe Baby выдала ў лістападзе 2022 года. Расія ўжо пачала вайну ва ўкраіне, і на фоне гэтых падзей трэк пра дзяўчыну, якая зараджае андэграунд, падаваўся бяскрыўднай папсой на фоне вялікай трагедыі. Тэкст быў тыповы для Maybe Baby таго часу. Я танцую на диване в полупрозрачном бикини, сижу на препаратах, а могла бы на тебе. Ці вось яшчэ. Фич, я реальный панк-плак, поднимаю юбку вверх, бам-бам. Карацей, нічога незвычайнага. Калі вы маеце столькі вольнага часу, што спрабавалі перакладаць тэксты Cardi B, то напэўна ж бачылі там і не такое. I wanna I want you to touch that. Але менавіта гэты трэк, а таксама суперпарасёнак, сталі сапраўднымі хітамі у вагнераўцаў. Як так адбылося? Дакладна не скажу, але варыянтаў некалькі. Першы — галаварэзы настолькі перагрэліся без жаночай увагі, што радкі пра дзяўчыну, якая падымае спадніцу, моцна ўзбудзілі іх кволую фантазію. На мне бутик, у этой бутик, и весь мой клик делает клик-клик, на тебе блик, рэпер ты сик. Яшчэ адна інтэрнэт-тэорыя ў тым, што сярод наймітаў дужа распаўсюджаны выраз рэзаць свіней, і таму трэк «Пахрюка» яны палічылі даволі сімвалічным. Так ці інакш, вагнераўцы пачалі пісаць лісты Maybe Baby і прасіць яе прыехаць з канцэртамі на фронт. Дзяўчынка ім не адказвала, але і песню на канцэртах працягвала выконваць, і пад яе вельмі сумнеўныя асобы чынілі сапраўдны слэм. Дайшло да таго, што з канцэртаў пачалі выводзіць асабліва ўзбуджаных патрыётаў, і гэта заўважыла галоўная барацьбітка за чысціню інтэрнэту Мізуліна. Я ўжо не буду вам падрабязна пераказваць усё тое трызненне, што пісала жанчына з бурачком у галаве, але неяк Maybe Baby адмазалася. Што пасля здарылася з вагнераўцамі, вы, на шчасце, ведаеце. Таму больш на фронт дзяўчынку ніхто не запрашаў. Пытанне толькі вось у чым. Ці сапраўды гэтая песня стала мемам выпадкова? І калі так, то чаму Віка з Жабінкі не выкрасліла яе са сваіх сет-лістоў? На жаль, адказу на гэтае пытанне ў мяне няма. Сама дзяўчына ніколі публічна не выказвалася на гэты конт, як і пра вайну ва ўкраіне. Хаця, магчыма, Інстасамка нешта ведае і нездарма атрымлівае столькі прыгажосці ў сваю панаму ад дзяўчыны з Беларусі. Пустите к микрофону, бэйби, ради денег я развалила френд-зону. Делай это так, и у девочки стендап. Ужо ў жніўні ў Maybe Baby выйшаў альбом Mayday. На ім яна канчаткова страціла анімэ-вайб і пераўтварылася ў рэперку з адпаведнымі тэкстамі і ўзроўнем нафаршаваных свэгам песень. Это маме большой босс, мальчик, выбирай, что хочешь, знаешь, бабки не вопрос. Яшчэ дзяўчына час ад часу прыязджае ў родную Жабінку, і тады яе турыстычны патэнцыял моцна расце. За Вікай сочаць падлеткі, фанаты прыязджаюць з Брэста, каб зрабіць фотаздымак, глядзяць на зорачку ў вакно. Было такое, што я прыязджала і перад тым, як пайсці да бабулі, зайшла ў краму. Там нейкія хлопцы ўбачылі мяне, пазналі, пайшлі за мной. Я прыйшла да бабулі, яна жыве на першым паверсе, усё відаць у вокнах. Яны стаялі пад вокнамі і глядзелі. Потым бабулі названьвалі дадому, пыталіся, ці можна Maybe Baby выйсці. Да таты таксама заходзілі, тэлефанавалі. Ці былі гэта хлопцы з жабінкаўскага цукровага камбіната, не паведамляецца. Магчыма, гэта чыста расійская фішка. Трэба ж некуды выплёскваць сваю сексуальную энергію,
калі ўсё навокал пад забаронай, а ў руках у цябе арматура і трэба з ёй нешта рабіць. Расійская прапаганда дагэтуль не разабралася, на чыім баку жабенкаўская артыстка і спрабуе адмяніць яе канцэртны тур у падтрымку новага альбома. Карацей, нічога незвычайнага. Жыццё ў сажалцы з кракадзіламі выглядае менавіта так. Галоўнае, выпадкова самому не пераўтварыцца ў рэптылію падчас гэтай ужо зусім не дзіцячай гульні. Гэта канал Міністэрства сепультуры і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі яно вам спадабалася, падтрымайце канал на Buy Me a Coffee. Я прынясу вам яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. Да сустрэчы ў міністэрстве!